Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры хрысціянская праграма «Голас друга». Да святой крыніцы чысціні кліча голас друга з вышыні. Голас гэты верай незямною засяляе шчыра кожны дом. Слухай голас друга ўсёй душою, і душа напоўніцца святлом. Прапануем перадачу з раздзелу «Пытанне да кожнага». Мір вам, паважаныя слухачы! У эфіры Сергей Брышцель. Нашу сённяшнюю перадачу мы пачнем з пытання: што Ісус робіць у маім доме? Цікавае пытанне. Яно ўзнікла пры чытанні адной біблейскай гісторыі. Магчыма, камусьці здасца, што гэта не зусім навагодняя тэма. Не пагаджуся. Яна вызначальная, таму што толькі дома мы сапраўдныя. Наша хрысціянства ў межах кватэры альбо хаты не прыпудранае. Менавіта таму я сёння падрыхтаваў вам думку ў надзеі, што з ёй вы пераступіце парог Новага года. Давайте разам прачытаем тэкст з дабравесця паводле Лукі, 10 раздзел з 38 верша. У часе дарогі іхняй прыйшоў Ісус у адно селішча. Тут жанчына імем Марфа прыняла яго ў дом свой. У яе была сястра імем Марыя, якая села да ног Ісуса і слухала слова ягонае. А Марфа клапатала пра вялікае частаванне і, падышоўшы, сказала: «Господзе, ці табе клопату няма, што сястра мая адну мяне пакінула служыць? Скажы ёй, каб пасобіла мне». А Ісус сказаў ёй адказ: «Марфа, Марфа, рупішся і завіхаешся ты занадта, а адно толькі трэба. Марыя ж выбрала добрую долю, якая не аддымецца ў яе». Дакладна кажуць: «Мой дом – моя крэпасць». Чаму? Таму што гэта месца, куды ты вяртаешся, каб адпачыць і набрацца сіл. Тут жывуць па правілах і законах гаспадара. Напэўна, мы не раз чулі: чужы манастыр не наведвай са сваім статутам. Парадкі тых, у каго ключы ад дзвярэй, паважаюць усе. Няма ніякай розніцы, вялікі ў вас дом ці маленькі, багата прыбраны ці бедна. Апошняе слова заўсёды за ўласнікам. У Новым Запавеце мы чытаем, што Ісус быў гасцінным, а таксама прыходзіў у госці. Яго запрашалі і супернікі, і прыхільнікі. Дзякуючы гэтаму нават знаходзілі нагоду для абвінавачвання. Прыйшоў сын чалавечы, казаў Христос, есць і п'е, і кажаце: вось чалавек, які любіць есці і піць віно, прыяцель мытнікаў і грэшнікаў. Ён ішоў туды, дзе яго прымалі, і быў там, дзе ў ім мелі патрэбу. Аднак яму даводзілася бываць і ў чужых дамах. Ісус у чужым доме. На памяць мне прыходзіць гісторыя фарысея на імя Сымон. Ён запрасіў Ісуса ў свой дом. Туды ж, без запрашэння, заявілася грэшная жанчына. Цікава тое, што там адбывалася. Цікавы і дыялог паміж Хрыстом і фарысеем. Гэты дом быў чужым для Хрыста. Фарысей асудзіў Ісуса. Так які ён прарок, калі не бачыць, што грэшніца дакранаецца да яго? Што адбывалася? Яна мыла ногі Хрыста сваімі слязамі, выцерла іх валасамі, цалавала ногі і мазала мірам. Сымон ж асудзіў госця, асудзіў і яе. Але гэты чалавек не бачыў галоўнага – сябе. У ягоным доме не была выказана звычайная гасціннасць. Фарысей не разумеў сапраўднага служэння, а няпрошаная госця не магла інакш. Грэшніца шукала сапраўднага жыцця і атрымала яго. Дом фарысея стаў месцам выратавання, але не для гаспадара. Калі Господ пераступае парог жыцця, то там павінны адбывацца змены. Але давайте вернемся да гісторыі і да чарговай думкі. Ісус у маім доме. Так сваім суседзям, слугам і сваякам магла сказаць Марфа. Сёння б сапраўды з'явілася фота ў сацыяльных сетках, здымак Марфы на кухні і словы «клапачу для важнага госця». На той момант настаўнік з Назарэта быў вядомым чалавекам. Але нягледзячы на гэта, Ісус падтрымліваў цёплыя адносіны з сям'ёй,
Дзве сястры, Марфа і Марыя і брат Лазар. Можа, ён шукаў сяброўскага супакоя. Мы не ведаем. Але трэба адзначыць, што больш гэтай дарогай Христос не пройдзе. У коле сяброў яму было спакойна. Але ў доме Марфы разгортваецца канфлікт. Гучаць папрокі, застаюцца крыўды. Ну, ведаеце, жаночыя калатнечы. Яны паўсталі на глебе розных падыходаў у прыняцці госця. Іх мы можам апісаць двума словамі – даць і ўзяць. Што я маю на ўвазе? Марфа жадала служыць Ісусу сваім домам, рыхтаваць яму свой пачастунак, дыктаваць свае ўмовы, аддаваць Ісусу, але на сваіх умовах. Ад гэтага прэтэнзіі: «Господі, ці табе клопату няма, што сястра мая адну мяне пакінула служыць? Скажы ёй, каб дапамагла мне». Магчыма, Марфа звярталася да Марыі уже не аднойчы, але справа не рухалася. Сястра жадала іншага. Мы ўжо казалі: браць у Ісуса. Яна сядзела і слухала. Можа быць, гэта была іх апошняя сустрэча. А таму словы Божыя для душы значна важней, чым самая смачная ежа для страўніка. Пра гэта казаў Ісус: «Не хлебам адным будзе жыць чалавек, а ўсякім словам, якое зыходзіць з вуснаў Божых». Наша праблема даволі часта ў тым, што мы вучымся аддаваць, не навучыўшыся браць. Адносіны даражэй служэння. Насамрэч, адно толькі трэба. «Мой голас, – кажа Христос, – і тваё сэрца». Гэта самая добрая справа і самае лепшае служэнне, якія чалавек можа прапанаваць Богу. Між тым мы падышлі да думкі, якая гучыць так: Ісус у сваім доме. Мы наш дом лічым сваім. Магчыма, мы яго пабудавалі, мы усталявалі ў ім правіла, мы вырашаем, калі і каму пераступаць парог, у нас ёсць права і дакументы, але калі казаць біблейскай мовай і глядзець з хрысціянскага пункту гледжання, такое мысленне памылковае. Я сабе ўжо не належу, а Христу. Я не магу лічыць сваё сваім, а ягоным. Гэта не думка для маніпуляцый людзьмі, але думка для прысвечанага служэння Богу. Галоўным становіцца Ён, а не я. І вось мы падышлі да актуальнага пытання: калі мой дом становіцца яго домам? Калі госць ператвараецца ў гаспадара, а гаспадар у госця. Гэта сапраўдны духоўны пераварот. Пра гэта пісаў Ян Багаслоў, цытуючы Хрыста: «Вось стаю каля дзвярэй і стукаюся. Калі хто пачуе голас мой і адчыніць дзверы, увайду да яго і буду вячэраць з ім, і ён са мною». Не мы накрываем стол, а ён. Не мы вырашаем, калі час ежы, а ён. Яго павінна быць больш, чым мяне. І я зноў і зноў вяртаюся да думкі з паслання да рымлянаў. Усё з яго, ім і да яго, пісаў Павел. Давайте зноў прыгадаем пытанне нашай перадачы. Яно гучыць так: што Ісус робіць у маім доме? Мы адказалі: Ён яго зменьвае. І не так важна, чужы ён ці мой. Давайте дазволім Хрысту працаваць з намі. Няхай у нашым сэрцы, а потым і ў нашым доме адбудуцца сапраўдныя змены, каб мой дом стаў ягоным. Што трэба для гэтага? Першае, не пакідаць яго госцем, а дазволіць стаць гаспадаром. Другое, каб аддаваць іншым, нам спачатку трэба навучыцца браць у яго. Магчыма, тады мы ўсе зразумеем глыбіню, дабраславення і практычнасць думкі апостала Паўла. Христос усё і ва ўсім. Жадаю слухачам менавіта гэтага у новым надыходзячым годзе. Когда ты рядом, мой Бог дорогой, мне на душе и тепло, и спокойно. О, как
Твой, Твоей любви. Я, Господь, недостоин, я, Господь, недостоин. Нет, не понять мне любви Твоей, Боже, Ты мне прекрасное небо открыл. Есть ли на свете хоть что-то дороже этой любви, что Ты мне подарил? Сколько борьбы, безутешных слез в жизни моей по одной лишь причине. Если пред взором не Ты, мой Христос, я одинок, как заблудший в пустыне, как заблудший в пустыне. Нет, не понять мне любви Твоей, Боже, Ты мне прекрасное небо открыл. Есть ли на свете хоть что-то дороже этой любви, что Ты мне подарил? Боже, прошу, Ты меня не оставь, сердце наполни своей благодатью, что в моей жизни не так Ты исправь. Буду Тебя день и ночь прославлять я, день и ночь прославлять я. Нет, не понять мне любви Твоей, Боже, Ты мне прекрасное небо открыл. Есть ли на свете хоть что-то дороже этой любви, что Ты мне подарил? Нет, не понять мне любви Твоей, Боже, Ты мне прекрасное небо открыл. Есть ли на свете хоть что-то дороже этой любви, что Ты мне подарил? На гэтым наша сённяшняя перадача завершана. З вами быў Сяргей Брышцель. Як і заўсёды, чакаем вашых пісем і водгукаў аб нашых перадачах. Пішыце, калі ласка, на адрас: праграма «Голас друга», паштовая скрынка 45, індекс 224020, горад Брэст 20, Беларусь. Да новых сустрэч на хвалях Трансусветнага радыё. Усяго добрага, беражы вас